Прывітанне, сонейкі! Першапачаткова я хацела распавядаць толькі пра мізагінію. Мізагінія – гэта ненавісць да жанчын. Але калі заглыбілася ў тэму, зразумела, што з пазіцыі чыста фемінізму пра гэта размаўляць менш сэнсу, ніж з пазіцыі эгалітарызму. Эгалітарызм – гэта барацьба за роўныя правы людзей, незалежна ад іх полу, расы, узросту, колеру валасоў ці стану здароўя. Не аднолькавасць гэта не вызначае, што ты іншы чалавек абсалютна аднолькавая і ўзаемазамяняльная, а менавіта роўнасць правоў. Дык вось, мізагінія – ненавісць да жанчын, а мізандрыя – ненавісць да мужчын. І карані ў іх аднолькавыя. Важна зразумець, што з біялагічнага пункту гледжання мужчына ці жанчына – гэта ўсяго толькі пол, набор XY альбо XX храмасомаў. Таксама гэта абумоўлівае пэўны полавы дымарфізм. Але у Homo sapiens гэты полавы дымарфізм, як вызначаюць антраполагі і палеантолагі, з цягам тысячагоддзяў усё меней і меней выяўны. Гэта вызначае, што некалькі тысяч гадоў таму, напрыклад, 30 тысяч гадоў таму, чэрап мужчыны і чэрап жанчыны можна было лёгка адрозніць. У мужчынаў былі вялікія іклы, у мужчынаў быў так званы грэбень, трошачкі на саміх костках чэрапа зверху, а ў жанчын гэтага не было і іклы былі маленькія. Цяпер, калі знаходзяць чарапы мужчыны і жанчыны, не могуць вызначыць, хто ёсць хто. Таму што зубы ў нас сталі амаль аднолькавымі, а ад вялікіх іглаў самцоў у мужчын засталіся толькі трошкі большыя карані. Чаму так адбываецца? Таму што ў Homo sapiens у барацьбе за першынства, за нейкую іерархію галоўную ролю і за выжыванне таксама грае не сіла фізічная, а сіла розуму, то бок наш інтэлект. А вось у інтэлекце мужчыны і жанчыны не адрозніваюцца па полавай прыкмеце. Так што паміж прымаўкамі «сіла ёсць, не трэба розум» альбо «веды гэта сіла» Homo sapiens, чалавек сучасны, будзе абіраць другі варыянт. А вось чалавекападобная малпа упарта трымаецца за першы. Дык вось, першапачаткова мужчыны і жанчыны – гэта пол, біялагічны. А на яго ўжо накладаюцца сацыяльныя стэрэатыпы і гендэрныя ролі. Гэта і будзе гендэр. Калі гэтыя накладзеныя маскі да нас прыжываюцца, гэта дапамагае адрозніваць адных ад іншых і падзяляць неяк абавязкі, больш-менш аўтаматычна. І праводзіць сепарацыю, то бок падзяленне. А з гэтай сепарацыі вынікае дыскрымінацыя. Падрабязней пра тое, што такое дыскрымінацыя і як яна ў нас у людзей адбываецца, я распавядала ў гэтым відэа. Дарэчы, слова дыскрымінацыя першапачаткова не ўжывалася ў псіхалагічным ці сацыялагічным значэнні, а ўвялі яго якраз біёлагі і вызначалі гэтым аддзяленне, здольнасць аддзяляць адно ад іншага. Як я ўжо сказала, ненавісць жанчын да мужчын і мужчын да жанчын, альбо проста ненавісць да жанчын і да мужчын, таму што ў нас яшчэ ёсць такое паняцце, як унутраная мізагінія і унутраная мізандрыя. Дык вось гэтая ненавісць, яна сягае каранямі ў перадузятасць. Абодва віды. У дыскрымінацыю, у сацыяльныя стэрэатыпы, якія засяроджаныя на так званым бартэрным альбо спажывецкім грамадстве. То бок, дзе мы не жывем, а граем з вамі ў нейкую краму, як у дзяцінстве. Дай задай. Напрыклад, Алёнка бярэ на сябе ролю тыповай жонкі-матулечкі. Яна не будзе працаваць у офісе ці на фабрыцы, але будзе прыбіраць дом, рыхтаваць смачныя стравы, свежыя, гарачыя сваімі рукамі, дзяцей гадаваць. Яе партнер Васіль бярэ на сябе ролю здабытчыка-кар'ерыста. З дзецьмі ў парку яго сустрэнеш раз на год, калі пашанцуе. Але ў яго свае абавязкі. Грошык зарабіць, рамонт зрабіць, цяжкія сумкі данесці. Сустрэліся, дамовіліся і абмяняліся. Ты мне гэта, я табе тое, вось і добренька. Знікні фром, я не буду на цябе спасылацца, ты філосаф у псіхалогіі. Праблема з гэтым бартэрам адбываецца тады, калі сацыяльныя ролі становяцца занадта звыклымі. Настолькі, што яны ўжо нам прывіваюцца ад самага дзяцінства, нягледзячы на асаблівасці асобы. То бок, Алёнку навучаюць быць хатняй гаспадынькай, нягледзячы на тое, што яна, напрыклад, больш схільная да бізнесу. І калі яна застаецца дома адна, то я з радасцю раскідае шкарпэткі па ўсіх кутах. А Васіль з самага дзяцінства цягнуўся рабіць нейкія піражкі і, можа, неяк вышываць крыжыкам, але яго
ад гэтага ўсяго пазбавілі і сказалі: ідзі і зарабляй грошы, будзеш прарабістам у сям'і. Вернемся да тэмы дыскрымінацыі. У нас нават на біялагічным узроўні для таго, каб адрозніваць сваіх і чужых, ёсць пэўныя сістэмы. Напрыклад, гэта адбываецца праз пахавую ідэнтыфікацыю і так званы галоўны комплекс гістасумяшчальнасці. То бок генетычна мы па паху адрозніваем, гэта нехта з нашай сям'і, з нашага роду, ці гэта нехта чужы. І калі гэта нехта свой, все добра. А калі гэта нехта чужы, тут ужо мозг павінен насцярожвацца. Падрабязней пра гэта піша Роберт Сапольскі ў сваёй кнізе «Біялогія дабра і зла чалавека» альбо «Як навука вытлумачае нашыя паводзіны». А зараз я скажу толькі, што калі мы сустракаем нейкага новага чалавека, нашаму мозгу трэба 50 мілісекундаў, каб на пах, выгляд твару і агульны яго выгляд ацаніць, ці з'яўляецца гэты чалавек сваёй расы для вас, вашага полу і падобнага да вас сацыяльнага статусу. Далей яшчэ цікавей. Калі ў нас вызначана, што гэта нехта свой, мозг актывізуецца ў адрозніванні яго нейкіх рысаў хутчэй, чым калі гэта нехта чужы. А чым хутчэй працуе мозг, і чым хутчэй мы можам катэгарызаваць гэтага чалавека, зразумець, якія яго рысы твару, што ён любіць і гэтак далей, тым менш у нас трывогі. Калі ўжо вызначана, што гэта нехта чужы, мозгу трэба дольш засяроджваць на ім увагу, дольш і больш губляць сваю энергію, і ў нас расце ўжо на гэтым узроўні трывожнасць. Але інгрупавы фаварытызм у нас закладзены на двух узроўнях – біялагічным і псіхалагічным. Калі з біялагічным ўжо зразумела, гэта пах, гэта трошачкі выгляд, то што такое псіхалагічны ўзровень? А псіхалагічны ўзровень у нас прадстаўлены так званым эфектам зялёнай барады. Даследавальнікі схільнасці да альтруізму, бескарыснай дапамогі іншым, і да парахіялізму, схільнасці дапамагаць у першую чаргу сваім, выявілі, што сваіх мы вызначаем таксама па наяўнасці нейкіх агульных прыкметаў. Напрыклад, у мяне зялёная барада, і ў майго таты была зялёная барада, і ў братоў таксама. Так што мне асабіста ўсе зеленабародыя будуць падавацца, як бы сям'ёй, родзічамі, то бок добрымі хлопцамі. І вось той лектар з зялёнымі кудзелькамі, ён дакладна ведае, што кажа. І калі мяне папросяць пра дапамогу трызёмкі, у аднаго барада зялёная, у іншага сіняя, а ў трэцяга ўвогуле не расце, здагадайцеся, каму я дапамагу, ці як мінімум захачу дапамагчы. Але ўсё-таки даследаванні паказваюць, што культура і навучанне сацыяльнае у адносінах да стэрэатыпаў і дыскрымінацыі грае большую ролю, ніж біялогія. Чаму? Таму што за ўсю біялагічную рэакцыю ў нас адказвала так званая міндаліна. А вось пасля таго, як у нас ідзе ўзбуджэнне ў міндалінах галаўнага мозгу, включаецца прэфрантальная кара, альбо лобныя долі, тыя, якія адказваюць за свядомае рашэнне і ўвогуле за ўсю свядомасць, за планаванне, за тое, што чалавек здольны рабіць самастойна, абдумваючы свае выбары. І чым больш ідзе ўзбуджэння ў гэтай прэфрантальнай кары, тым менш зяе ўзбуджэння ў зонах міндаліны. То бок, нават калі фізіялагічна вы неяк варожа паставіліся да нейкай супольнасці, але когнітыўна вы навучаныя быць эмпатычным, спакойным, талерантным, то і вы здольныя пераасэнсаваць свае ўласныя перадузятасці, біялагічныя нейкія трыгеры, і не рэагаваць на гэтага чалавека як на ворага толькі таму, што ён мае нейкія іншыя рысы твару. Каб згладзіць негатыўныя эфекты ад падзялення на сваіх і чужых, трэба рабіць наступнае. Першае. Звяртаць больш увагі на індывідуальныя рысы асобы, з якой мы сустрэліся. Перад намі не дыягназ, ні пол, ні раса, ні нацыянальнасць, а чалавек. Які гэта чалавек? Якая гэта асоба? Пункт 2. Звяртай увагу на падабенствы. Што ў вас агульнага? 2 рукі, 2 нагі, 1 галава. Я, мы, вы, они, мы.
3. Здольнасць глядзець на свет з пазіцыі іншага. То бок парада «пастаў сябе на яго ці яе месца» яна працуе, але для гэтага трэба свядома прыкласці нейкія намаганні. І пункт 4. Дзенаўская пазіцыя, альбо йогаўская, выйсці з канкурэнцыі. Перастань ранжыраваць сябе ў іерархіі. І гэта парада да ўсіх. Проста перастаньце ранжыраваць сябе іерархічна. Самая іерархічная сістэма у так званых чалавекападобных магаў, якія зараз захаваліся блізкіх да нас, гэта бабуіны. У іх усё працуе афігенчык, але ў іх страшная таталітарная сістэма, дзе вельмі высокі ўзровень агрэсіі і вельмі высокі ўзровень смяротнасці. У адрозненне ад іх, чалавекападобныя малпы, якія потым перарадзіліся ў чалавека, ішлі па трохі іншым шляху. Таму ў нас узровень агрэсіі, агрэсіўнасці ў адносінах адзін да аднаго і пашкоджанняў адзін аднаму падае. Калі вы хочаце жыць у таталітарнай дзяржаве, welcome да іерархіі. Калі вы хочаце жыць у дзяржаве і ў грамадстве, дзе людзі могуць прымаць адзін аднаго, лепей выйсці са спаборніцтваў. Жыць, а не канкурыраваць. Добра. З паняццем інгрупавога фаварытызму ці парахіялізму мы, здаецца, разабраліся. Свае хорошыя, чужыя, яны бякі і могуць быць нармальнымі толькі калі яны нам карысныя, альбо калі мы да іх так прыглядзімся і вырашым, што не настолькі яны ўжо і чужыя. Як гэта зрабілі Кіара і Кову ў другой частцы «Караля льва». Them, us. Look at them. They are us. What differences do you see? Але калі так, калі мы любім толькі сваіх і ненавідзім усіх чужых, значыць, мізагінія – гэта з'ява, якая будзе толькі ў мужчын, а мізандрыя толькі ў жанчын. Адкуль тады ўзнікаюць унутраныя мізагінія і мізандрыя, калі жанчыны хейцяць жанчын, а мужчыны ненавідзяць мужчын? Пра гэта паразмаўляем у наступным відэа. Дзякую вам за прагляд. Памятайце, што кожнае ваше дзеянне на маім канале дапамагае яму развівацца. Таму, калі ласка, ставьте сваю падабайку, подписывайтесь на мой канал, пірацікі і таксама біце ў званы з крыкам «Сям'я на даляглядзе». З вами была Кася Кавалёна-Глухоўская на канале «Па-людску». Давайте размаўляць менавіта на гэтай мове.